Мінск зацікаўлены ў пашырэнні дыялогу з рознымі рэгіёнамі краін Еўросаюза. Пра гэта заявілі ў гарадской ратушы, дзе адбылася сустрэча старшыні савета дэпутатаў Васіля Панасюка з прадстаўнікамі мясцовых органаў улады ўсходняга партнёрства. Як адзначылі падчас перамоў, сярод агульных інтарэсаў энергаэфектыўнасць, стварэнне працоўных месцаў і эканамічны рост. Да таго ж, на пасяджэнні абмеркавалі і рэкамендацыі да саміту ўсходняга партнёрства, які пройдзе ў Брусэлі.